сумная новина пришла до всех, кто ведал Василя Ткачева. На 75-м годе перестало биться сердце журналиста, прозаика, драматурга, публициста и доброзычливого человека. Василь Юрович все свое житие самоотдано служил литературе и мастерству. Его пьесы ставили у театрах Беларуси и далеко за межами родимы. Творы Василя Ткачева часто друкавалися у газетах и часописах. 16 годов ведомый литератор узначальвал Гомельское областное отделение Союза письменников Беларуси. Теплые стосунки с Василем Юровичем связали и нашу телерадиокомпанию. У память про Василя Ткачева наш сюжет. Хто б мог подумать, что вязковый хлопчик с Рогачевщины станет метром на литературной ниве. Будет разважать про житё, хлеб письменника и человечее счастье. Первая книга молодого творца «Хитрый Даник» вышла в середине 70-х. С легкой руки друкара процесс пошел. За все житё Ткачёв выдал больше, как 20 книг на белорусской мове. 70 пьес для детей и дорослых. С белорусской его сборники перекладены на русскую, украинскую, польскую, туркменскую, удмуртскую мовы. Многие створы уключены у спіс для чытання малодшых школьнікаў. З нязменным поспехам спектаклі па п'есах ідуць у тэатрах краіны СНД да гэтага часу. Гэтыя архіўныя кадры датуюцца 2011 годам. Творчы вечар беларускага пісьменніка і драматурга ў гарадской бібліятэцы імя Герцена. Васіль Ткачёў заўсёды цаніў дружбу сяброў. Амаль усе сабраліся ў бібліятэцы Герцена, вось, каб ушанаваць, пагаварыць пра мою творчасць, про планы на будущее. Конечно, это натхняет. И я не спыняюсь на засягнутым. Своей апантанностью словом Василь Ткачёв сапраўды много кого натхнил. Яго дар літаратара спатрэбіўся яшчэ и у творчай дзейнасці на тэлебачанні. У 2000-х на Гомельскім ТБ ішла аўтарская перадача «На прызбе з Василем». Жартаўлівы вядучы прыкметна вылучаўся дасканалым веданнем жыцця, вобразнай і жывой мовай, любоўю і павагай да людзей, пра якіх пісаў і з якімі гаварыў. Хочуць, каб 8 сакавіка было круглы год, жанчына, так што можна чытаць вершы ў любы часу, дня і ночы. Тады давай. Василь Ткачёў щодра дарыў усмешкі, смех, зарад бадзёрасці і пазітыву. Перадача карысталася вялікім поспехам у тэлегледачоў. Самабытны голас вядучага гучаў амаль што ў кожным доме. Сам Василь Юрьевич быў надта сціплым, каб лічыць сваю папулярнасць вялікім дасягненнем. Вось так ён ацэньваў сваю літаратурную спадчыну падчас святкавання 50-гадовага юбілею. 50 год, конечно, гэта 50 год, і нешта зробленае. Мне не сорамна, я шчыра жыў сярод людзей, якіх люблю, якіх паважаю. Лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі, двойчы прэміі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі імя Васіля Віткі і Кірылы Тураўскага, расійскай прэміі імя Баяна, лаўрэат прэміі Саюза беларускіх журналістаў і міжнароднай прэміі «Дружба» і шмат якіх яшчэ. Сатыра і гумар – жанр штучны, прыкмячаў Васіль Ткачёў. Каб працаваць у ім, аўтару трэба і самому не толькі добра валодаць пачуццём гумару, але быць яшчэ назіральным і ўважлівым, умела валодаць словам і мовай, каб перадаць чытачу і гледачу свае назіранні, адносіны і мараль. І ў Васіля Юр'явіча гэта вельмі добра атрымлівалася. Нам будзе яго не хапаць. Редакция телерадиокомпании «Гомель» глубоко смуткуя у сувязи со смертью талиновитого письменника и нашего коллеги и выказывая спочувание родным и близким. Наталья Игнатенко, телерадиокомпания «Гомель».